І я раскажу табе казку. Ты, магчыма, думаеш, што ведаеш яе, але насамрэч не. Сюды! Што гэта? Тата, яно размаўляе. Гэта проста лялька. Не, я сапраўдны хлопчык. Людзі часам баяцца невядомага. Я не разумею. Мы знайшлі яго! Нашу зорку! Все будут любить тебя и кричать твое имя. Пиноккио! Пиноккио! Я хочу нешта табе падарыць. Гэты буквар прыналежаў вельмі надзвычайнаму хлопчыку. Хлопчык згубіўся? Тата, Хопіць глупстваў! Гэй, куды ты? скажи ему, что я его люблю. Мне надокучило быть бескорыстным цяжаром. Ёсць хто? Драўляны хлопчык з пазычанай душой. Хоць твоё жыццё і вечнае, жыццё тваіх блізкіх. Не, ты ніколі не даведаешся, колькі часу ім засталося, пакуль яны не памруць. Любовь. Хлопчык любіць цябе такім, які ты ёсць. Дасть тебе жыццё. Покажи яму дабрыню. Хопіць, яму ж балюча. Ты, можа, і не марыянетка, але я тебе кантралюю. Калі ласка, вярні яго мне. Тата! Пінокіа! Жыццё цудоўны падарунак.